Пасланне да рымлянаў. Раздзел 5. Апраўданыя паводле веры, мы маем мір з Богам праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога, дзякуючы веры, мы атрымалі доступ да той ласкі, у якой трываем, і мы ганарымся надзеяй на славу Божую. Не толькі гэтым, але ганарымся таксама уціскам, ведаючы, што уціск нараджае цярплівасць, цярплівасць – вытрываласць, вытрываласць – надзею, а надзея не асароміць, таму што любоў Божая вылілася ў сэрцы нашае праз Духа Святога, які дадзены нам. Хрыстус, калі мы былі яшчэ слабымі, у вызначаны час памёр за бязбожных, бо наўрад ці нехта памрэ за справядлівага, можа за добрага чалавека нехта і адважыцца памерці. Бог даказвае сваю любоў да нас тым, што Хрыстус памёр за нас, калі мы былі яшчэ грэшнікамі. Тым больш цяпер, апраўданыя Яго крывёю, мы будзем збаўленыя праз Яго ад гневу. Бо калі мы, будучы непрыяцелямі, паядналіся з Богам праз смерць Яго Сына, то, паяднаўшыся, мы тым больш збавімся праз Яго жыццё. І не толькі гэта, але таксама ганарымся ў Богу праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога мы атрымалі цяпер паяднанне. Як праз аднаго чалавека грэх увайшоў у свет, і праз грэх смерць, так і смерць перайшла на ўсіх людзей, таму што ўсе зграшылі. Бо і перад законам грэх быў у свеце, але грэх не залічваецца, калі няма закону. Аднак смерць валадарыла ад Адама аж да Маісея нават над тымі, хто не зграшыў падобна граху Адама, які ёсць правобразам будучага. Але з дарам ласкі не так, як з упадкам. Бо калі з-за упадку аднаго памерлі многія, то нашмат больш ласкі Божай і дару аднаго чалавека, Езуса Хрыста, сышло на многіх. І гэты дар не з прычыны аднаго, які зграшыў, бо калі прысуд быў вынесены за адзін упадак, то ласка прынесла апраўданне за многія упадкі. Калі з-за упадку аднаго смерць запанавала праз аднаго, то нашмат больш тыя, якія атрымалі шчодрую ласку і дар справядлівасці, будуць валадарыць у жыцці, дзякуючы аднаму, Езусу Хрысту. Як упадак аднаго прынёс усім людзям асуджэнне, так і справядлівасць аднаго прынесла жыццядайнае апраўданне ўсім людзям. Бо як праз непаслухмянасць аднаго чалавека многія сталі грэшнікамі, так і праз паслухмянасць аднаго многія стануць справядлівымі. Закон жа увайшоў, каб памножыўся грэх, а дзе памножыўся грэх, там яшчэ больш памножылася ласка, каб як грэх запанаваў з прычыны смерці, так і ласка запанавала праз справядлівасць дзеля жыцця вечнага, праз Езуса Хрыста, Пана нашага.